Калі дзяцей папрасіць падабраць сінонімы да словазлучэння «Новы год», то яны будуць узгадваць шмат прыемных рэчаў і дзеянняў. Канікулы, снег, экскурсіі, Дзед Мароз і Снягурка, феерверкі. А яшчэ казкі і падарункі. Для тых, хто трапіў на раённую ёлку ў Палац культуры «Маладзечна», арганізатары пастараліся стварыць тую самую казачную аўру свята яшчэ ў фае установы, дзе дарослых і дзяцей віталі казачныя персонажы. Я готовил костюм волка, готовил с мамой. Мне здесь очень нравится, здесь очень много фотозон. Я закончил хорошо вторую четверть, получил хорошие оценки. И на каникулах поеду с родителями бабушки и дедушки. Запрашальныя білеты на раённую ёлку атрымалі дзеці са шматдзетных, апякунскіх, прыёмных сем'яў, таксама тыя, хто найбольш праявіў сябе ў творчых і інтэлектуальных конкурсах, на спартыўных спаборніцтвах, актыўна ўдзельнічаў у валанцёрскім руху і грамадскім жыцці. Усіх удзельнікаў свята павіншаваў старшыня Маладзечанскага райвыканкама Павел Губко. Глядя сегодня на вас, таких молодых, активных, креативных, талантливых, мы, взрослые, абсолютно уверены в нашем завтрашнем дне. Я хочу пожелать, чтобы Новый год был для вас успешным, чтобы у вас были новые яркие достижения, новые яркие победы. Я желаю вам весело провести зимние каникулы и, конечно же, я желаю, чтобы Дед Мороз исполнил все ваши желания. Сучасным дзецям казачныя гісторыі ў сучасным афармленні. У Палацы культуры, дарэчы, навагоднія прадстаўленні ніколі не паўтараюцца. Сёлета казачны сюжэт увасобілі работнікі установы на чале з рэжысёрам Таццянай Тарасавай. Прычым дзеці сталі не проста гледачамі, а самымі непасрэднымі памочнікамі для добрых персонажаў. Репетировали мы долго, достаточно долго. Начинали еще с конца октября, даже начала ноября, да, долго. То есть по ролям все репетировали, слова учили. А потом уже начали с постановками танцевальными заниматься. В основном у нас все работники наши штатные участвуют в этом представлении. Сегодня мы спасаем Новый год, потому что злая черная колдунья похитила волшебный шар Деда Мороза. И мы, конечно же, отправимся в путь на поиски мудрой змеи, прям в пещеру, чтобы она нам помогла спасти Новый год. Ну и, конечно же, после мы его обязательно спасем. Научим ребят, чтобы они были дружными, веселыми и победили зло. И чтобы наши мышата стали добрыми. Вот такая вот чудесная история у нас сегодня будет. Мяу! Зразумела, що у казцы дабро перамагае зло і чароўны шар жаданняў вяртаецца дзецям, і Новы год прыходзіць у свой час. Светлых хвілін зімовай казкі ў юных маладзечанцаў будзе шмат. Канікулы толькі пачынаюцца, а акцыя «Нашы дзеці» будзе доўжыцца яшчэ да сярэдзіны студзеня наступаючага года. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.